представник. Команда на сцені номер 12. Молодівий наступ. Прошу пробачення, апошня представниця. Алана Гебремаріян. Каліласка. Алана, 5 хвилин. Каліласка. Я попрошу хвилину, засеку так само сейчас. Вітаю всіх білорусів, білорусок на даденому мероприємстві. Мне вельмі приємно, що на сьогодні у нас стільки людей зібралося і стільки цікавості до цього процесу вибору в Координаційній раді. Гэта надає надію. Меня зовут Алана Гебремаріян, я громадська політична діячка, молодова активістка і екс-полізняволена. Больше за 6 год я працюю з молоддю, отстаиваю її прави і спробую поширати її едукацію. На данной конференции я представляю список номер 12 «Молодзевый наступ». Кто мы такие? Мы молодые политики и политикесы, які непосредственно працюють з молоддю уже і з'являються експертами і експертками у своїх галинах. Праца нашей команды передусім скіравана на узмацнення ролі білоруської молоді у політичних і громадських процесах, то бок представництва оборони просування інтересу білоруської молоді на усіх узровнях прийняття політичних рішень. Агулам у Беларуси налічується 18% молоді ад агульнай колькасці насельніцтва. Такую великую динамічную групу немагчыма ігнараваць при планаванні стратэгічных рэформ. Але ўсё ж таки моладзь не заўважаецца грамадствам як важная група. Не заўважаецца грамадствам і праз адсутнасці пляцоўкі для фармулявання, абмеркавання і вырашэння праблем моладзі. Молодзевы наступ будзе гэтай пляцоўкай. Молодь постоянно стыкаецца з меркаваннем, што мы не такія, нам не стае досведу, ведаў. Пра гэта гаворыць Лукашенко, пра гэта гаворыць і дэмакратычныя сілы, на жаль. Гаворыць, што мы яшчэ недастаткова дарослыя, каб вырашаць, куды весці нашу краіну. Але моладзь гэта не толькі пра будучыню, але і пра сучаснасць. Мы гатовы прыняць гэтую адказнасць, і мы лічым, што дысбаланс у боку узроставай групы 50+ у палітычным актывізме прыводзіць да страты арганізацыйнай гнуткасці, засіллю непатызму і немагчымасці эфектыўна карыстацца сучаснымі метадамі. Прабачце, карыстацца сучаснымі метадамі працы. Для моладзі палітыка брудная справа, таксічная сяродак, і мы збіраемся гэта змяніць. Для нас важна даць мажлівасці для моладзі для нефармальнай адукацыі. Мы ідзем на выбары, каб гэтыя магчымасці з'явіліся і моладзь пра іх ведала. Наша праграма канкрэтная, магчыма, не такая вялікая, як у астатніх, але яна скіраваная канкрэтна на дапамогу моладзі. Асноўнымі кірункамі нашай працы будуць праца з моладзю ўнутры Беларусі, это пашырэнне адукацыйных магчымасцяў, праект «Мільён віз для Беларусі за 5 год» і вяртанне руху транспарту. Таксама праца з моладзю ў дыаспоре, абарона правоў за мяжой і ўдзел у сацыяльных праектах, міжнародная дзейнасць, супраца з моладзевымі арганізацыямі іншых краін і прадстаўленне моладзевага беларускага меркавання на палітычнай арэне. І таксама палітычная актыўнасць, павышэнне яе і ўцягванне моладзі праз нашы соцсеткі і камунікацыю офлайн у палітычны працэс. Мы збіраемся гаварыць з моладзю простай мовай, тлумачыць, чаму палітыка важна і чаму удзел моладзі важны. Мы абяцаем празрыстасць і справаздачную працу. Мы будзем адкрыта гаварыць пра тое, што адбываецца ў Координаційнай радзе, дзяўбсці, калі гэта будзе трэба, варушыць Координаційную раду знутры, стаяць на стражы адэкватнасці, намагацца ўплываць на павестку і стратэгію дэмакратычных сіл, каб моладзь таксама была нарэшце пачута, каб яе ўспрымалі сур'ёзна, як эксперты і экспертак, якія гатовыя браць на сябе адказнасць. Як наша праца паўплывае на Беларусь унутры краіны? Як я гаварыла, у нашай праграме закладзена праца па спрашчэнні працэдуры атрымання віз. І таксама лабіяванне спрашчэння патрабаванняў да дакументаў беларускіх абітурыентаў, павелічэнне колькасці стыпендый, вяртанне ўстойлівага руху транспарту за Беларусю, пашырэнне магчымасцяў удзелу беларусаў у міжнародных праграмаў абмену. І таксама прасоўванне праграм нефармальнай адукацыі для моладзі, якіх так не стае, і за якіх мы можам проста склубіць гэтых людзей, якія будуць будаваць нашу краіну ў будучыню. Молодзевы наступ – гэта пра новых лідарах без былых звычай. Мы адкрыты да новага,
гнуткі сучасныя. Гэта новыя ідэі без былых абмежаванняў. Мы не абмежаваны савецкімі забабонамі, глядзім наперад і жывем як вольныя людзі. Новая энергія без былых параз, новыя магчымасці без былых абяцанняў. Нават у часы рэпрэсій беларускай моладзі ёсць патэнцыял і імпэт, і сілы прыносяць змену ў грамадства. Гэту энергію варта скіраваць і заўважыць. Молодзевы наступ павінен ўзяць на сябе гэтую адказнасць. Таму галасуйма за моладзевы наступ. Номер 12. Спадарня Мар'ям, Жывей Беларусь! Дякую. Дякую.